3 студзеня. У выніку авіаудару ЗША недалёка ад сталіцы Іраку Багдаду загінуў іранскі генерал Касем Сулеймані. Сулеймані быў шматгадовым кіраўніком сіл Кудсу, элітнага падраздзялення іранскага корпусу вартавых ісламскай рэвалюцыі. Амерыканскія службовыя асобы называлі генерала вінаватым у гібелі амерыканскіх грамадзянаў і заявілі, што ён плануе новыя напады. Іранцы адказалі на забойства выбухамі гневу, палілі амерыканскія сцягі і сцягі іншых заходніх дзяржаваў. 8 студзеня. Пасажырскі самалёт украінскіх міжнародных авіялініяў быў збіты неўзабаве пасля ўзлёту з Тэгерану, у выніку чаго загінулі ўсе 176 чалавек, якія былі на борце, у тым ліку шмат іранцаў і грамадзянаў Канады. Праз некалькі дзён пасля катастрофы іранскае вайсковае камандаванне заявіла, што самалёт прынялі за варожую цэль пасля таго, як ён павярнуў у бок важнага вайсковага аб'екту. Збіццё адбылося на фоне ўзмацнення напружанасці ў дачыненнях Ірану са Злучанымі Штатамі. – 16 студзеня. У Сенаце ЗША пачаўся працэс імпічменту супраць прэзідэнта Дональда Трампа. Гэта адбылося пасля таго, як у снежні кантраляваная дэмакратамі Палата прадстаўнікоў прагаласавала за імпічмент Трампа паводле абвінавачання ў злоўжыванні ўладай і перашкодзе працы Кангрэсу. Дональд Трамп злоўжываў паўнамоцтвамі прэзідэнта ў тым, што, выкарыстоўваючы паўнамоцтвы сваёй высокай пасады, прэзідэнт Трамп дамагаўся ўмяшання замежнага ўраду, ўраду ўкраіны, у прэзідэнцкія выбары ў ЗША 2020 году. Трамп адхіліў усе абвінавачанні і назваў працэс паляваннем на ведзьмаў. Мы робім надзвычайную працу, і зусім без ніякай прычыны мне абвясцілі імпічмент. Гэта ганьба і падман. Усім вялікі дзякуй. 5 лютага кантраляваны рэспубліканцамі Сенат апраўдаў Трампа па абодвух артыкулах імпічменту. 20 студзеня. Кітайскія чыноўнікі пацвердзілі, што небяспечная новая форма каранавірусу, выяўленая ў горадзе Ухань, можа распаўсюджвацца ад чалавека да чалавека. Улады Ухані размясцілі кантрольна-прапускныя пункты і блокпасты, каб паспрабаваць стрымаць пашырэнне хваробы, і пачалі тэрмінова будаваць новы шпіталь для лячэння вялікай колькасці пацыентаў. 30 студзеня. Па меры таго, як усё большая колькасць краін пачала выяўляць выпадкі новага каранавірусу, Сусветная арганізацыя здароўя абвясціла надзвычайную міжнародную сітуацыю. Асноўная прычына гэтага абвяшчэння не ў тым, што адбываецца ў Кітаі, а ў тым, што адбываецца ў іншых краінах. Найбольшую занепакоенасць выклікае распаўсюджанне вірусу ў краінах са слабейшымі сістэмамі аховы здароўя, якія дрэнна падрыхтаваныя да барацьбы з ім. 19 лютага. Іранскія афіцыйныя асобы паведамілі пра смяротныя выпадкі ад COVID-19 у святым горадзе Кум і заклікалі прыпыніць там усе рэлігійныя сходы. Да 23 лютага многія краіны закрылі свае межы з Іранам і спынілі авіярэйсы адтуль. Іран стаў гарачым пунктам заражэння вірусам на Блізкім Усходзе, прычым шмат выпадкаў было звязана з падарожнікамі, якія з рэлігійных прычынаў наведвалі Ісламскую рэспубліку. 29 лютага. Злучаныя Штаты і Талібан падпісалі пагадненне, якое мела канчаткова завяршыць 18-гадовы канфлікт у Афганістане. Спецыяльны прадстаўнік ЗША ў пытаннях прымірэння ў Афганістане Заламай Халілзад і сузаснавальнік Талібану Мула Абдул-Гани Барадар падпісалі дамову ў Досе, Катар, з удзелам шэрагу міністраў замежных справаў. Пагадненне падрыхтавала графік выводу амерыканскіх войскаў з Афганістану узамен на абавязанне ў галіне бяспекі ад паўстанцаў і абяцанне правесці перамовы з урадам у Кабуле. 9 сакавіка. На працягу сакавіка шматлікія краіны ўвялі жорсткія абмежаванні, каб паспрабаваць кантраляваць пашырэнне пандэміі COVID-19.
У Італіі прэм'ер-міністр Джузеппе Конте 9 сакавіка абвясціў аб увядзенні локдауну, які закрануў больш за 60 мільёнаў чалавек. На поўначы краіны, якая перажыла сур'ёзную ўспышку, назіраліся змрочныя карціны мноства трунаў. 17 сакавіка еўразвяз спыніў неабавязковыя паездкі праз межы звязу. У Злучаных Штатах Нью-Йорк змагаўся з сур'ёзнай успышкай. Мне непрыемна гэта казаць, але гэта праўда. Мы цяпер у эпіцэнтры гэтага крызісу, менавіта тут, у найбуйнейшым горадзе краіны. Індыя таксама ўвяла агульнанацыянальны локдаун, абмежаваўшы перамяшчэнне ўсяго насельніцтва колькасцю 1 300 000 000 чалавек. 30 сакавіка сцяг Паўночнай Македоніі быў узняты ў штаб-кватэры НАТО ў Брусэлі пасля афіцыйнага ўступлення краіны ў альянс 27 сакавіка. Уступленне Паўночнай Македоніі ў НАТО было канчаткова ратыфікавана краінамі-членамі пасля таго, як Скоп'е вырашыла шматгадовую спрэчку з Грэцыяй вакол назвы краіны. З уступленнем у НАТО наша будучыня будзе стабільнай, бяспечнай і квітнеючай, і мы будзем прымаць рашэнні па найбольш важных пытаннях у рамках наймацнейшага, самага арганізаванага і самага эфектыўнага альянсу ў гісторыі чалавецтва. 12 красавіка. Лясныя пажары гарэлі ў лясах у чарнобыльскай зоне адчужэння ва ўкраіне і вакол яе. На працягу некалькіх тыдняў у ліквідацыі пажараў удзельнічалі сотні супрацоўнікаў Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Экалагічныя актывісты выказалі занепакоенасць тым, што воблакі дыму могуць разнесці радыеактыўныя часцінкі з раёнаў, забруджаных катастрофай на Чарнобыльскай АЭС у 1986 годзе. 22 траўня. Продэмакратычныя дэпутаты былі выгнаныя з парламенту Ганконгу пасля таго, як яны выступілі з пратэстам супраць прыняцця Пекінам новага закону аб бяспецы ў Ганконгу. 24 траўня паліцыя выкарыстала слізацечны газ для разгону тысяч пратэстоўцаў падчас самай вялікай дэманстрацыі за год. Парламент Кітаю 28 траўня большасцю галасоў ухваліў закон, які, паводле цверджання Пекіну, верне стабільнасць Ганконгу. Апаненты кажуць, што гэта фактычна абмяжоўвае права на пратэст і свабоду слова. 28 траўня. У амерыканскім горадзе Мінеапаліс пратэсты перараслі ў хваляванні і беспарадкі пасля таго, як разышлося відэо, як паліцыянт стаіць каленам на шыі Джорджа Флойда, няўзброенага афраамерыканца, які загінуў пры затрыманні. Пратэсты з патрабаваннем рэформы паліцыі і расавай справядлівасці на чале з рухам «Чорныя жыцці маюць значэння» пашырыліся па ўсіх Злучаных Штатах і працягваліся месяцамі, часам прыводзячы да сутыкненняў з паліцыяй. Дэманстрацыі пашырыліся таксама на Брытанію, дзе людзі скідалі статуі, прысвечаныя рабаўладальнікам і каланіяльнай эпосе. Падобныя акцыі пратэсту разгарэліся ў іншых месцах Еўропы і Лацінскай Амерыкі. 1 ліпеня. Расейцы прагаласавалі на дарадчым рэферэндуме наконт канстытуцыйных зменаў, якія дадуць магчымасць прэзідэнту Владзіміру Пуціну заставацца ва ўладзе да 2036 году. Прадстаўнікі Цэнтральнай выбарчай камісіі заявілі, што выбаршчыкі ў пераважнай большасці ўхвалілі пакет, дзе было больш за 200 зменаў. У Маскве былі пратэсты супраць вынікаў, бо крытыкі заявілі, што рэферэндум прайшоў з сур'ёзнымі парушэннямі. 2 ліпеня Пуцін прывітаў вынікі, якія далі яму магчымасць абрацца яшчэ на 2 тэрміны пасля заканчэння яго цяперашняга 6гадовага тэрміну ў 2024 годзе. Я хочу обратиться со словами благодарности к гражданам России. Хочу сказать спасибо вам большое за поддержку и доверие. 11 ліпеня. Тысячы людзей пратэставалі ў далёка-ўсходнім расійскім горадзе Хабараўск пасля таго, як папулярны губернатар вобласці Сергей Фургал быў арыштаваны паводле абвінавачання ў забойстве ў справе 10гадовай даўніны і дастаўлены ў Маскву. Фургал адкінуў абвінавачанні, якія, паводле яго прыхільнікаў, былі сфабрыкаваныя яго апанентамі пры дапамозе Крамля.
Антыўрадавыя акцыі пратэсту ў Хабаровску працягваліся месяцамі і збіралі дзясяткі тысяч чалавек. На дэманстрацыю 25 ліпеня прыйшло, паводле ацэнак, 50 тысяч чалавек. Це быў найбуйнейшы антыўрадавы пратэст там пасля распаду Савецкага Саюзу ў 1991 годзе. 28 ліпеня 2 жніўня. Хадж, штогадовае паломніцтва ў Мекку і Медыну, Саудаўская Арабія, праходзіў у значна меншых маштабах з прычыны пандэміі каранавірусу. Упершыню ў найноўшай гісторыі было забаронена прысутнічаць мусульманам з-за мяжы. Каля 1000 чалавек, што пражываюць у Саудаўскай Арабіі, змаглі прыняць удзел, але ў масках і трымаючы сацыяльную дыстанцыю. У 2019 годзе ў хаджы ўзялі ўдзел каля 2,5 мільёнаў паломнікаў. Чацвёртага жніўня. Кадры, знятыя відавочцамі, зафіксавалі той момант, калі ў сталіцы Лібану Бейруце прагрымеў выбух. У выніку выбуху загінулі як найменей 137 чалавек і больш за 5000 атрымалі раненні або прапалі без вестак. Чыноўнікі склалі адказнасць за выбух на вялікі склад аміячнай салетры, кампаненту патэнцыйна выбухова-небяспечных угнаенняў, які гадамі захоўваўся ў небяспечных умовах у гарадскім порце. Губернатар Бейруту заявіў, што каля 250 тысяч чалавек у выніку катастрофы страцілі сваё жытло. 10 жніўня. Беларускія сілавікі жорстка разагналі акцыі пратэсту ў Менску пасля таго, як былі абвешчаныя афіцыйныя вынікі прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі, паводле якіх за Лукашэнку нібыта прагаласавала больш за 80%. Апаненты Лукашэнкі заяўлялі, што падчас галасавання адбылося шырокамаштабнае махлярства. 16 жніўня сотні тысяч людзей выйшлі на акцыі пратэсту ў Менску і іншых гарадах. Гэта былі найбуйнейшыя дэманстрацыі ў беларускай гісторыі. Масавы рух працягваўся да канца году, што прывяло да шматлікіх арыштаў і беспрэцэдэнтнага гвалту сілавікоў супраць дэманстрантаў. «11 жніўня. Прэзідэнт Расіі Владзімір Пуцін паведаміў пра афіцыйную рэгістрацыю вакцыны супраць COVID-19. Расія стала першай краінай у свеце, якая гэта зрабіла. Насколько мне известно, сегодня утром впервые в мире зарегистрирована вакцина против новой коронавирусной инфекции. Я в этой связи хочу попросить министра здравоохранения Мурашко Михаила Альбертовича проинформировать нас поподробнее, хотя знаю, что она работает достаточно эффективно, формирует иммунитет устойчивый и, повторяю, прошла все необходимые. Рашэнне было прынята, калі вакцына «Спутнік В» яшчэ была ў самым разгары клінічных выпрабаванняў, што прымусіла экспертаў у галіне аховы здароўя за мяжой задацца пытаннем, ці дастаткова дадзеных, каб лічыць вакцыну бяспечнай і эфектыўнай. У снежні прышчэпкі былі прапанаваныя некаторым прадстаўнікам грамадскасці бясплатна. 21 жніўня. Расійскі апазіцыйны лідар Алексей Навальны ў стане комы пасля атручэння быў эвакуаваны з шпіталю сібірскага гораду Омск і накіраваны на лячэнне ў Нямецчыну. Пазней нямецкі ўрад заявіў, што аналізы крыві выявілі нервова-паралітычны сродак з групы «Навічок», што сведчыць пра замах на яго жыццё. У снежні, калі Навальны ўжо выздаравеў, ён назваў некалькі чалавек, якія мелі сувязь з расійскай ФСБ, якія, паводле яго, стаялі за атручэннем. Я знаю, кто хотел меня убить. Я знаю, где они живут, я знаю, где они работают, я знаю их настоящие имена, я знаю их поддельные имена, у меня есть их фотографии. Чыноўнікі ў Маскве не адгукнуліся на заклікі правесці расследаванне атручэння і адкінулі цверджанне аб датычнасці Расіі. 27 верасня. Зноў успыхнуў канфлікт паміж Арменіяй і Азербайджанам вакол азербайджанскага рэгіёну Нагорны Карабах. Паведамляецца пра тысячы ахвяраў, калі абодва бакі абвінавацілі адзін аднаго ў пачатку ваенных дзеянняў. У наступныя тыдні некалькі спробаў пагадзіцца на спыненне агню закончыліся новым гвалтам.
Пагадненне паміж двума бакамі пры пасярэдніцтве Расіі было падпісана 9 лістапада, што дазволіла Азербайджану захаваць кантроль над тэрыторыяй ў Нагорным Карабаху і вакол яго, якую ён заваяваў у апошніх баях. Пагадненне выклікала выбух гневу ў Арменіі, пратэстоўцы ўварваліся ў штаб-кватэру ўраду і парламент у Ерэване. Тым часам Азербайджан святкаваў перамогу. 5-6 кастрычніка. Пратэстоўцы ў Кіргізстане ўварваліся ва ўрадавыя будынкі ў Бішкеку пасля таго, як на парламенцкіх выбарах дамагліся пераканаўчай перамогі партыі, звязаныя з прэзідэнтам Сааронбаем Джейнбекавым. Адбыліся жорсткія сутыкненні паміж сіламі бяспекі і дэманстрантамі, якія заявілі, што галасаванне было сфальсіфікаванае. На фоне хваляванняў цэнтр выбаркам ануляваў вынікі галасавання. Пратэстоўцы вызвалілі з турмы былога прэзідэнта Алмазбека Атамбаева і апазіцыйнага палітыка Садыра Джапарова, дазволіўшы Джапарову ўзяць на сябе ролю прэм'ер-міністра. 15 кастрычніка Джейнбекаў падаў у адстаўку, заявіўшы парламенту, што не хоча выклікаць праліцця крыві, загадаўшы ўжыць рэпрэсіі супраць пратэстоўцаў. 3 лістапада. Грамадзяне ЗША выбіралі новага прэзідэнта паміж дзейным кіраўніком Дональдам Трампам і яго канкурэнтам Джо Байденам. Беспрэцэдэнтная колькасць выбарнікаў даслала свае бюлетэні па пошце, каб пазбегнуць шматлюдных месцаў для галасавання падчас пандэміі, што прывяло да затрымкі падліку галасоў, так што некалькі дзён вынік выбараў заставаўся невядомы. Трамп неаднаразова сцвярджаў, не падаючы доказаў, што галасаванне па пошце робіць магчымым шырокамаштабнае махлярства і што ён перамог, тым часам як падлікі паказвалі, што раз большую колькасць галасоў за Байдена. Байден сустрэўся з сваімі прыхільнікамі 7 лістапада пасля таго, як падлік галасоў паказаў, што ён забяспечыў неабходную колькасць галасоў выбарцаў па штатах. Народ гэтай краіны выказаўся. Яны прынеслі нам відавочную перамогу, пераканаўчую перамогу. Перамогу лозунгу «Мы народ». Мы перамаглі, набраўшы найбольшую колькасць галасоў, якія калі-небудзь былі аддадзеныя за прэзідэнцкі мандат у гісторыі гэтай краіны. На працягу некалькіх тыдняў пасля галасавання Трамп працягваў сцвярджаць, не маючы вартых даверу доказаў, што ён быў законным пераможцам і што перамога Байдена адбылася толькі дзякуючы таму, што ён назваў незаконнымі бюлетэнямі. Яго выбарчая каманда падала дзясяткі пазоваў, каб паспрабаваць адмяніць вынікі выбараў у ключавых штатах. Практычна ўсе яны былі адхіленыя судамі. 9 лістапада. Фармацэўтычныя кампаніі Pfizer і BioNTech абвясцілі, што іх вакцына супраць COVID-19 была больш чым на 90% эфектыўная ў маштабных выпрабаваннях. Гэты паказнік, які яны потым перагледзелі, павялічыўся пасля да 95%. Генеральны дырэктар кампаніі Pfizer Альберт Бурла заявіў, што гэта стала паваротным пунктам у гісторыі пандэміі. 16 лістапада іх канкурэнт кампанія Мадэрна заявіла, што яе эксперыментальная вакцына эфектыўная амаль на 95%. Трэці кандыдат, распрацаваны кампаніяй AstraZeneca і Оксфордскім універсітэтам, таксама меў шматабяцальныя вынікі. Вакцына Pfizer была першай з тых, хто атрымаў ухваленне і была ўведзеная першым прадстаўнікам грамадскасці Вялікабрытаніі 9 снежня. 5 лістапада. Прэзідэнт Косава Хашым Тачы падаў у адстаўку пасля таго, як міжнародны трыбунал пацвердзіў, што ён абвінавачваецца ў ваенных злачынствах. Як я абяцаў, я ні пры якіх абставінах не дапушчу, каб перад судом з'явіўся дзейны прэзідэнт Рэспублікі Косава. Таму, каб абараніць рэпутацыю прэзідэнцкай пасады, рэпутацыю дзяржавы Косава, рэпутацыю і годнасць грамадзян Косава, а таксама з павагі да партнерства ў міжнароднай супольнасці, я сёння сыходжу з пасады прэзідэнта Рэспублікі Косава. Неўзабаве пасля адстаўкі Тачы накіраваўся ў Гаагу. 27 лістапада.
Галоўны вучоны ядзершчык Ірану Мухсен Фахрызаде быў забіты недалёка ад Тэгерану ў выніку абстрэлу ягонага аўтамабіля. Іранскія афіцыйныя асобы заявілі, што напад насіў прыкметы ізраільскай аперацыі. Забойства выклікала гнеўныя дэманстрацыі ў Тэгеране. Заходнія спецслужбы разглядалі Фахрызаде як натхняльніка іранскай сакрэтнай праграмы распрацоўкі ядзернай зброі. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.